Ну, слухайце, калі ўжо нешта браць чытаць, дык нешта браць такое цікавае і займальнае. Лепш такога пісьменніка, ад якога вы не будзеце плявацца. Такім пісьменнікам, паводле мяне, з'яўляецца Хорхе Луіс Борхес, якому сёння якраз спаўняецца 120 гадоў. Гэта аргентынскі пісьменнік, які пісаў цікава, займальна і, што самае важнае, коратка. Маё пакаленне яшчэ ведае і чытае яго. Тыя, якім удвая менш гадоў ад мяне або ўтрая, хутчэй за ўсё думаюць пра яго. Так я думаю, як пра футбаліста, які выступаў за зборную Аргентыны. Борхес накідаў кучу файных, скажем, ідэяў у сусветную культурную прастору. Адна з такіх ідэяў гэта была бясконцая бібліятэка альбо сусвет як бібліятэка, у якой знаходзяцца ўсе кнігі, якія былі напісаныя ў мінулым, і ўсе кнігі, якія будуць напісаныя ў будучыні. Добрая справа, што гэтае апавяданне, яно перакладзенае на беларускую мову. Няшмат яго перакладалі. Перакладаў у пачатку 90-х гадоў наш рэдакцыйны калега Сергей Шупа, і я б хацеў бы кавалачак гэтага перакладу прачытаць, таму што ніхто лепш і карацей за Борхеса гэтага не можа растлумачыць. Бібліятэка. На кожнай сцяне кожнага шасцікутніка размешчана 5 паліцаў. Кожная паліца змяшчае 32 кнігі аднолькавага фармату. У кожнай кнізе 410 старонак, на кожнай старонцы 40 радкоў, у кожным радку па 80 літараў чорнага колеру. 22 розныя знакі, кропка, коска і прабел. І вось такая бібліятэка, паводле Борхеса, заключае ўсе кнігі. Большасць кніг, скажам, калі возьмем розныя супастаўленні літар, яна не мае сэнсу, але сярод гэтай бяссэнсіцы будуць і кнігі такія, як «Вайна і мір», ці нават «Сабакі Еўропы». Адзін інфарматык напісаў паводле гэтай рэцэпты Борхеса праграму, і яна генеруе такія кніжкі, скажам, з 22 знакаў, з кропкі, коскі і прабелу. Тых кніжак уже зараз там, скажам, выгадаравалі мільёны, ці нават мільёны мільёнаў, яшчэ ніводнай толковай. А цяпер я вам скажу нешта, чаго не напісаў Борхес. Вы глядзіце YouTube-канал «Свабода Прэміум». Падпісвайцеся на нас, каб глядзець нашы перадачы, а таксама ўсе актуальныя каментары. Яшчэ адна файная ідэя. Борхес парадаксальна кажа, што чым больш чалавек помніцца свайго жыцця, тым менш з яго разумее. Это апавяданне 41-го года называецца «Памятлівы Фунес», пра чалавека, які упаў з каня, быў паралізаваны, стаў калекам, але атрымаў незвычайны дар запамінаць дакладна сваё жыццё. Хвіліна па хвіліне. Борхес пасля размовы з такім чалавекам даходзіць да высновы, што гэты чалавек не ў змозе абстрактна мысліць. Ён памятае кожны асобны момант са свайго жыцця, але не можа звязаць адзін з адным. Прыгожа ён таксама гэта закончвае гэтае апавяданне. Мысліць – гэта забываць пра розніцы, абагульняць, абстрагаваць. У тлумным свеце Фунеса не было нічога, акрамя дэталяў. Вось так, аказваецца, забыццё рэч патрэбная, каб мы маглі ў гэтым свеце існаваць і мысліць. Ну і трэцяя ідэя, ідэя паралельных рэальнасцяў, пра якія нам Галівуд расказвае. Борхес гэта прадставіў як ідэя кнігі, якая б выкарыстоўвае ўсе магчымасці. То бок, скажам, апавядаецца пра героя, які, магчыма, шчасліва жыве і дажывае аж да смерці, але таксама у нейкі момант, скажам, яго лёс мог бы скласціся так, што яго, скажам, забіваюць, і ён знікае. Ён гаворыць пра ідэю кнігі, у якой як бы ўсе магчымыя дадзеныя нам у жыцці хады былі б выкарыстаныя. Знайшоўся пісьменнік, які паспрабаваў гэтую ідэю рэалізаваць. Это быў таксама аргентынскі пісьменнік Хуліо Кортазар, які напісаў у 1963 годзе і апублікаваў славутую сваю кнігу «Гульня ў класыкі», дзе такі ідэя паралельных светаў, паралельных хадоў гісторыі аднаго чалавека рэалізаваная. Ягоную кнігу можна чытаць як традыцыйны раман ад пачатку да канца, а можна таксама у
адвольнай чарговасці гэтых раздзелаў, і за кожным разам мы атрымаем крышку іншы раман. Маім жаданнем ёсць так, каб гэта Борздага ўсё ж такі пераклалі на беларускую. Я б тут адказаўся ад свайго прынцыпу, што тое, што ёсць на расейскай ці на польскай, не варта перакладаць на беларускую, бо няма чалавечых рэсурсаў, няма грошай і так далей, так далей. Боргеса варта, таму што знаёмства з Боргесам гэта вельмі асвяжальны літаратурны і чытацкі досвед.